Привитание. З вами канал Свобода Премиум. Я Юрий Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта уласнік і заснавальнік ресурсу «Сильные новости» Петр Кузнецов. Петр, привитание. Добрый день. А таксама палітычны аглядальнік Радыё Свобода Валер Карпалевич. Валер, добрый день. Вітаю. Сёння мы абмяркуем некалькі сюжэтаў апошняга часу. Прынамсі, это новая конституция, помилование и миграционный кризис. Вот давайте пачнем с конституции. Ну вот пэўны час таму Лукашенко неяк зрабіў такую паузу наконт выказванняў пра конституцию. Ну вось учора ён ізноў пра яе завёў гаворку. Але завёў гаворку па шчырасці, ведаеце, какую-то такую даволі дзіўную. Ну, па-першае, ён прызначыў на 28 верасня пасяджэнне з Конституцыйнай камісіі, а потым такія какие-то рэчы, значит, што значит, яго падначальныя зачасна супакоіліся, што трэба рабіць перадачу паўнамоцтваў да ўраду там мясцовых органаў, и что это можно сделать и без змены Конституции. И нарэшце про Конституцию, что вот некалькі паўнамоцтваў некоему органу мы приляпили, как он сказал, Белорусскому народному сходу, а далей не ведаем, пойдем до президента. Слухайте, вы приходите до меня только с прапановами. Вот, Валер, что это все означает? Вот, как бы, чему не выконваюцца его указания, калі яны были конкретные, а может быть их и не было. Что это вот значит? Хотел бы я поглядеть на того чиновника, які прийде к Лукашенку и скажет: у вас шмат паўнамоцтваў, давайте их передадим мне. Цікаво было поглядеть на такого чиновника. А увогуле мне падаецца, что все гэтыя размовы сведчаць пра тое, што Лукашенко так до конца не вызначыўся, што ж рабіць з гэтай злачаснай канстытуцыяй. Прычым, калі ён кажа пра неабходнасць яе прыняцця, пра гэты рэферэндум, ён кажа некую дзіўную фразу, маўляў, мы ж абяцалі. То бок яна так не вельмі і патрэбна, ну але ж калі ўжо паабяцалі, то трэба ж ужо нешта рабіць. Кому обещали, наўрад ці гэта обещали беларускаму грамадству, потому что калі б гаворка шла про беларускае грамадство, то можно было б заўсёды, спасылаючыся на некие социологічныя пытанні нейкага ГКО, сказать, что бачыце, мы хотели поменять, да народ не хочет, народ супраць. Ну, тому адзінае, кому обещали, ну, выглядает только Россия. И я, прытрымліваюся той канспіралагічнай версіі, што падчас апошняга візіту Лукашенко ў Москву пытанне пра Конституцию абмяркоўвалі. Во всякім разе пра некія ключавыя моманты, пра канфігурацыю будучай сістэмы ўлады. Эту сітуацыю абмяркоўвалі, бо праводзіць рэферэндум у піку Пуціну сёння Лукашенку, скажем так, не з рукі. То бок сёння зразумела, што рэферэндум будзе ўсё ж такі, канстытуцыя новая будзе, а вось що астатняе пакуль мала зразумела. Якая новая канфігурацыя ўлады, што будзе пасля прыняцця новай канстытуцыі, ці будуць датэрміновыя выбары прэзідэнта, калі будуць, то ці будзе ў іх удзельнічаць Лукашенко, калі не будзе, то якую пасаду ён для сябе вызначыў ці не вызначыў. Вось на ўсе гэтыя пытанні адказу няма, мне падаецца, пакуль можа іх няма і ў самога Лукашенко, і таму все такія дзіўныя супярэчлівыя заявы. Петр, а як вы інтэрпрэтуеце вот этот набор супярэчлівых заяваў? Лукашенко нібыта пярэчыць камусьці, хаця незразумела каму, самому себе ці какой-то як бы другой палове сваёй уласнай душы, ці можа быць вот сапраўды, як Валер кажа, што так ужо расейцы там ціснуць, хотя, такое ўражанне, што і летась-то не надта ўжо так бралі за горло. А зараз, калі Путін сказаў, Беларусі все супакоілася, так супакоілася, так хай Лукашенко, што хоча рабіць. Вот з чаго гэтае такое
раздражнение Лукашэнкі, што хтосьці чагосьці не робіць. А хто чаго не робіць? Міклашевіч не робіць, ці там Воскресенскі чагосьці не робіць. Не так что-то написали. Ці он какую-то хочет придумать гениальную конструкцию, которая, я не ведаю, захавае его ўладу на стагоддзя, ці там Колю перадасць. Як вы это ўспрымаеце? Я думаю, что я, по-перше, немагчыма не пагадзіцца, я цалкам згодны з тым, что няма ніякай канкрэтыкі ні ў Лукашэнкі, ні агулам у ўладзе, што рабіць з гэтым рэферэндумам і што рабіць з гэтай канстытуцыяй. Таму што ад пачатку відавочна, што абяцалі расейцам зрабіць гэтую канстытуцыю, перарабіць яе такім чынам, каб яна і новая канстытуцыя і ўвогуле сам рэферэндум стаў інструментам нейкага транзіту, як кажуць шмат хто, можа па нейкаму сцэнарыю на кшталт казахскага. Але ў разліку Лукашэнкі таксама ад пачатку быў відавочна, што ён мусіць зрабіць усё, каб выйграць час, адцягнуць як нашмат далей гэты момант, таму што перасядзець, глядзіш, там нешта зменіцца, з нейкімі праблемамі сутыкнецца Расія. І вось момант, калі цалкам гэтыя размовы пра канстытуцыю спыніліся, вось гэта апошнія некалькі тыдняў літаральна, я думаю, што гэта было звязана з тым, што вельмі вялікім напружанні расійская ўлада чакала выбараў. Яна адчувала сябе аслабленай у пэўным сэнсе і адчувала пэўныя пагрозы. Пад уплывам гэтага адчування яны нават, як я казаў раней, што гэта была тактычная перамога Лукашэнкі, яны нават зноў загаварылі з Лукашэнка пра інтэграцыю, хаця цягам мінулага года яны з ім размаўлялі толькі пра канстытуцыю. І Лукашенко відавочна чакаў гэтых вынікаў, чакаў, што можа быць, калі там у Пуціна з'явяцца нейкія праблемы, нейкія крызісныя з'явы, то можна будзе адыграць зноў-такі вось гэты ягоны адвечны месседж, што мы тут у адной лодцы, супраць нас ідзе вайна, там глядзі, ты зараз таксама вось нешта падобнае адчуваеш, што і я. А калі вось ўсё ж таки Кремль даволі так спакойна, не вельмі спакойна, вось нервова, але не дапусціўшы масавых пратэстаў, правёў гэтую кампанію, Лукашенко зараз зразумее, што ўсё ж таки рэферэндум у нейкім выглядзе трэба будзе праводзіць. У якім цалкам гэта незразумела. Я думаю, што яны будуць ўсё ж таки зараз спрабаваць падмяніць яго павестку. Я думаю, што яны будуць рабіць так, каб усе змены, якія ў Канстытуцыі будуць, яны былі скіраваны выключна на тое, каб наколькі гэта толькі магчыма, знізіць магчымасці, зменшыць магчымасці для палітызацыі беларускага грамадства. То бок, напрыклад, адна з першых задач, якую гэта будзе рэферэндум вырашаць, гэта тое, каб не рабіць мясцовыя выбары вось проста зараз. Вось яны хутка мусяць адбыцца і мусяць таксама быць, могуць таксама быць крызісным момантам. І ўвогуле, каб у доўгатэрміновай перспектыве гэтых палітычных кампаніяў было як мага менш. То бок, магчыма, што яны там прыдумаюць нейкі адзіны дзень галасавання, які там першы адбудзецца праз 3 гады, ці яшчэ нешта. А вось што яны будуць рабіць з абяцаннямі, дадзенымі раней расійскаму боку, гэтага, натуральна, мы не ведаем, я думаю, яны не ведаюць, а проста зараз думаюць аб гэтым. І вось у сувязі з гэтым гэтая пэўная разгубленасць, гэтае пэўнае непаразуменне, што ўсё ж такі зараз з гэтым будзе, што з гэтым рабіць. Валер, а вы згодны з этой думкай Петра? Сапраўды, заява Лукашэнкі прагучала адразу, як сталі вядомыя вынікі расійскіх выбараў. Единая Россия мае ізноў канстытуцыйную большасць, там некія падлікі вядомага расійскага эксперта Шпількіна, што там кампартыя ледзь не столькі ж набрала, колькі там Единая Россия. Але, народ за кампартыю не паўстаў за чырвоны сцяг, так што все под контролем. І тут Лукашенко пачынае это все гаварыць. Тому, что в России пошло не так, как он думал? Я думаю, что в России подчас этих выборов никаких нечаканностей не здарилося.
і ну, я не ведаю, хто іх чакаў асабліва. Пасля таго, што зрабілі, зачысцілі ўсю прастору ад прыхільнікаў Навальнага, я не думаю, што магчымы былі нейкія аб'явы, нейкія пратэсты ці нейкія нечаканыя вынікі выбараў. А тое, што расійскі след у беларускай канстытуцыйнай рэформе прысутнічае ўвесь час, пачынаючы з мінулага году, ну вось ён прысутнічае, гэта прысутнічае і цяпер. У якім выглядзе, у якім маштабе, якой актуальнасці, это ўжо іншае пытанне, але мне падаецца, што гэта факт. Петр, и еще вот у меня тоже так само питание про Конституцию и Россию. Ну, такие перасцярогі многие выказывали, что магчыма вот эта новая союзная домова, скажем так сказать, эти 28 мапаў ці зараз союзных программаў, что вот нешта з гэтага будзе как-то вставлено в Конституцию. Ну, тут наконт этих программаў есть розныя думкі. Есть думка, что это ввогуле просто пустая бурбалка. Есть думки, что это все, так сказать, полная капитуляция. Вось вы чакаеце, что як бы и магчыма вакол этого вот эта няўпэўненасць Лукашэнкі, что что-то впишут в Конституцию. Ну вот я памятаю, як свой час пропановал Алексей Дерман. Давайте запишем курс на Россию. То есть, что вот в Конституции черным по белому напишем, что Беларусь вечный союзник России. Такое вот вы выключаете? Не, этого не выключаю, могут еще что угодно писать в Конституцию, але я лічу, что это не найпершая проблема сегодняшняя белорусской громадства и державы увогуле. Найпершая проблема в том, что как раз у тем, что могут вписать в Конституцию все, что угодно, по-першее, а по-другое, это в том, что чтобы яны не вписали, яны все одно и не выполняют. Яны не выконваюць яе сённяшнюю, яны напишут что угодно, але выконваць яе таксама не будуць, пакуль будзе ва ўладзе Лукашенко. Вось, а калі ва ўладзе не стане Лукашенко і прыйдуць на змену яму там некія дэмакратычныя палітычныя сілы, прадэмакратычныя, там, то гэтая новая канстытуцыя ці старая не будзе таксама мець ніякага значэння. А калі гэта ўсё ж таки будзе нейкі транзіт і кіраваць Беларусі будзе нехта больш цывілізаваны, для якого права і закон будзе больш значыць, і вось на падставе гэтага будзе накіроўвацца ў Расію, і толькі дзеля гэтага зараз і будуць упісваць у Канстытуцыі такія рэчы. Ну, я думаю, што ўсё роўна гэта будзе крызіснае і пераходнае кіраванне, бо спробы захаваць сістэму ў нейкім выглядзе праз транзіты, праз пераемніка, яны правальныя ад пачатку, тому што гэтая сістэма, яна з іншым кіраўніком просто працаваць не будзе. Таму, да, могуць пісаць все, што заўгодна, але я думаю, што фокус увагі грамадства і грамадзянскай супольнасці мусіць быць у першую чаргу над тым, каб увогуле неяк палітычны працэс у Беларусі аднавіць у цывілізаваных нейкіх варунках, калі тое, што пішацца, мела б хаця б мінімальнае значэнне. Наступная тэма – гэта памілаванне. Ну, вось перад 17 верасня, перед новым святам, Лукашенко памілаваў 13 чалавек. Былі размовы, былі тлумачэнні, што вот там ёсць нейкі спіс, чамусьці Воскресенского, там 100, а вот памілавалі только 13. Хотя з іншага боку, ну, былі, вот мы памятаем все-таки вызваленні прэс-клубу, і Пандадок спынілі справу, і Павалішева вызвалілі. Вот, Валер, як бы вы оценили реакцию официальных СМИ, ну и отповедно Заходу? У меня вот такое выражение складывается, что, ну, то, что вот я глядел, какого-то такого, ну, как бы шуму, такого вот представления, что вот влада такую милость явила, что тут, так сказать, ей все там руки повинны целовать. Вот. Эта тема, мне сдается, как-то прошла так вот боком. Зрабили, и все. И как бы, и нават не чакаючи асаблівай реакции. Так, не? Так, я згоден з тым, што гэта тэма не вельмі актуальная для ўлады. Калі б яна была актуальная, то маштаб памілавання быў бы значна большы. І таму сам факт мінімальная колькасць людзей, якіх памілавалі, сведчыць пра тое, што гэтая тэма не вельмі
цікавае для афіцыйнага Менска. Ну, а для Захаду ўжо тым больш, таму што 13 чалавек на тле таго, што колькасць палітзняволеных набліжаецца до 700, на тле таго, што кожны дзень з'яўляюцца новыя ахвяры, новыя арышты. И там, до речі, я вас перепыню, так літаральна вот в той же день, калі было обвешено это решение, что 13 человек вызволяются, супольнасць праваабарончых арганізацыяў признали новыми палітвязнями яшчэ 9 человек. Ну, это супастаўляльна, але гэтыя прызнанні адбываюцца ледзь не кожны дзень, а вызваленне не так часто. Так, я думаю, что в принципе ва ўладаў была магчымасць, причем такая рациональная магчымасць, скажем так, пачаць некую, калі не дыялог, то некую гутарку з Захадам, калі б, скажем, вызвалілі хотя б чалавек 100. Гэта магло б прадухіліць новыя санкцыі. Старые не отменили бы, а вот новые цалкам могли прадухіліць. 5-й пакет, тым больш, калі падразу спынілі гэты міграцыйны шантаж. Вось. І у США чорны спіс беларускіх прадпрыемстваў, адносна якіх уводзяцца санкцыі, ён адкрыты. Дасюль можна туды ўпісваць больш-менш прадпрыемстваў, гэта залежыць ад бягучай палітычнай кан'юнктуры. То бок улады гэта маглі рабіць, але яны не зрабілі. Не зрабілі штучна, і гэта кажа пра тое, што цяпер пытанне адносінаў з Захадаў не важна, пытанне ўзмацнення санкцый таксама не вельмі важна для уладаў. Важна іншае. Стварыць мадэль крэпасці ў аблозе, мобилизовать своих прихильников, мобилизовать номенклатуру, силовые структуры, дзеля магчыма процідзеяння магчымым патэнцыйным новым акцыям пратэсту, ну і трымаць грамадства у сітуацыі страху, ну і працягваць вось гэтую палітыку ксенафобіі адносна і Захаду, і унутраных праціўнікаў. Вось гэтая лінія працягваецца, і я пока не бачу яе конца. Пётр, а у меня до вас такое пытанне, а ввогуле чаму хоць каго, хоць аднаго чалавека вызвалілі? Прынамсі, чаму 13? Бо это, як казаў у нас перадачы Вадим Мажейка, не 2, не 1,5. Это не 0, але это не нейкая колькасць, якая на штосьці паўплывае. Ну и я думаю, что вот это все-таки важный момент, то есть, что как бы не была дадена команда пропаганде, как бы разбывать это, показывать, что, вот бачите, влада добрая, гуманная, милосердная. Гэтага амаль не было. Разлик на что? На Захад, что Захад на 13 человек, за 13 человек не припынить этот свой санкцийный каток. Вот как бы... Якое тут рацыё? Хай нават дыктатарская, хай в межах дыктатарскага падыходу, але вот чаму так? А я думаю, что все ж таки не 2, не 1,5, тому что ситуация у белорусского режима зараз не 2, не 1,5. Ось. Я думаю, що ж таки, я думаю, что гэта нема, конечно, натуральна ніякага разліку на то, что вызваление 13 человек можа неяк паўплываць на там позицию Захаду. Гэта немагчыма. Нема натуральна ніякага разліку на тое, что нават нейкі дыялог ці гандаль пачнецца з такого ўзроўню. Але я думаю, что для уладаў беларускіх крытычна важна все ж таки прынамсі нейкім чынам, нейкія двухбаковыя, ўсё роўна якім чынам, неяк двухбаковыя адносіны з Захадам ажывіць і нейкі парадак дня для дыялогу сканструяваць. Таму што ў сённяшняй сітуацыі яны адчуваюць для сябе пагрозу, і гэта вельмі небяспечная для іх сітуацыя, калі яны знаходзяцца адзін на адзін цалкам з Масквой, вось якую яны вельмі баяцца, і хто забыўся, просто ўзгадайце, як усю выбарчую кампанію 2020 года яны змагаліся менавіта з расійскай пагрозай. І я як бы ў гэтым кантэксце думаю, што
вось калі все ж таки взять яшчэ ва ўвагу той факт, что тут прасочваецца пэўная паслядоўнасць у тым, што яны гэта робяць там па спісе Воскресенска, хай там не 100 чалавек, а 13, але там ёсць чалавек, якога яны называюць у гэтым кантэксце, яны накіроўваюць яго на захад, ён там ездзіў недавно ў Польшу, ён там спрабаваў з некім размаўляць. Я ўсё ж таки думаю, што гэта такое, ну, міліметровы такі сігнальчик просто на тое, каб прамацаць глебу, ці ўвогуле гэтая тэма цікавая, ці выкліча яна, ну, хай не публічную, а нават, ну, хай можа просто ў кулуарах недзе, у курылках заходніх умоўных, да, там нейкае абмеркаванне, і просто паглядзець на гэтую рэакцыю і зразумець, ці магчыма ў гэтым русле дзейнічаць. Але больш шырокі жэст, то бок там вызвались 50 там, ці 100, яны просто сабе не могуць дазволіць сёння у сувязі з тым, што, па-першае, грамадства гэта можа ўспрыняць як прыкмету слабасці і актывізавацца, і там пачацца нейкія зноў рухі могуць, а па-другое, што сілавікі могуць пакрыўдзіцца, яны просто скажуць, мы тут так стараемся, мы тут так, гэта вось, а все гэта дарма, ён зараз будзе іх выпускаць, так а што тады рабіць? Нас заўтра здадуць. А нас завтра сдадут, да, ну, то бок ему трэба все-таки ж таки паслядоўна адыгрываць вось гэтую жорсткую пазіцыю. Таму я думаю, што і не 2, не 1,5, але я, ну, не зусім веру, што гэта, ну, нейкая такая акцыя просто для там псіхалагічнага самазаспакаення ці яшчэ нешта, таму што гэтыя людзі зламаліся, ну, напісалі прашэнне пра памілаванне. Гэта не тога ўзроўня людзі, гэта не ягоныя асабістыя супернікі і ворагі, дзеля якіх яны бы так вось стараліся. Гэта просто для іх, ну, разменныя фігуры. Ну и наступная тема, вы уже ободва ее краем закранули, это миграционный кризис. Ну, это сапраўды, может быть, самый вострый сюжет, калі глядзець з агульнаеўрапейскага гледзішча, потому что тое, что отбывается в Беларуси, ну, это скосно, тычыцца, скажем, всей Европы, всего свету, а вот миграционный кризис – это прямой, как бы, выклик. І гледзячы па ўсім, ён як бы набірае абароты. Вось днямі міністрка ўнутраных справаў Літвы сказала, што Беларусь адкрывае эту браму яшчэ шырэй, таму што ўжо здымаюцца абмежаванні, уводзіцца безвіз для краін, якія патэнцыйныя як бы донары гэтых самых мігрантаў, і плюс таму адкрываюцца аэрапорты. Яшчэ дадаткова, што вот так сказаць. І в этом сенсе, да, ну, з іншага боку, другі бок таксама там будуе плоты, выціскаюць тых самых мігрантаў у Беларусь. Вось учора у ААН кіраўнікі і Польшы, і Латвіі, і Літвы як бы гэты сюжет закраналі. Але ў мяне в дадзеным выпадку пытанне пра як бы внутранае рэха гэтага. Валер, вот на ваш погляд, як, скажем, беларуская номенклатура, беларускія чыноўнікі, як яны ўспрымаюць вот этот сюжет? Што, ну вот, з іх пункту гледжання, ці не перагнуў палку Лукашенко, ці не выклікае ён на сябе, і на іх таксама, ну, такія вельмі сур'ёзныя рэчы, якіх яны, як бы, нават калі яны яму верныя, лаяльныя, але, ну, вот как-то это уже занадта. Так, я думаю, што сапраўды тут ёсць і пэўная праблема, якая можа толькі нарастаць. Таму што кіроўная номенклатура, зразумела, яна глядзіць БТ, яна разумее ўсе аргументы, але у іх ўсё ж такі ёсць некае трохі іншае разуменне сітуацыі. Глядзіце, рэальныя эканамічныя санкцыі узніклі толькі вось летам гэтага года, таму што тое, што было дасюль, гэта было хутчэй сімвалічныя санкцыі. І гэтыя рэальныя санкцыі з'явіліся не як адказ на парушэнне правоў чалавека ўнутры краіны, не як адказ на рэпрэсіі, а як адказ на парушэнне міжнароднага права, як адказ на стварэнне крызіса рэгіянальнай бяспекі. Маю на ўвазе рэакцыя на пасадку самалёта гэтага
Рынаер с Протасевичем. И вось пятый пакет акций, відавочна, прымаецца в отказ на міграцыйны крызіс. Причем этот пятый пакет может быть довольно моцным и серьезным. То бок Лукашенко сам правакуе эканамічныя санкцыі, якія могуць быць даволі балючымі і даволі моцна паўплываць на беларускую эканоміку, на ўсе працэсы ўнутры краіны. Вось. То бок Лукашенко сам уласнымі рукамі стварае праблему, увязаўшыся ў такі жорсткі канфлікт з Захадам. І прычым гэты канфлікт Лукашенко наўрад ці можа выйграць. Таму што цяжка ўявіць, што шантаж гэтымі мігрантамі можа прымусіць Захад, прымусіць суседнія краіны пайсці на саступкі і пачаць, так сказаць, нейкія адкручваць назад. Вот. Мы ведаем у гісторыі шмат прыкладаў, калі урад, які прайграў вонкавую вайну, цярпеў крах. Памятаеце, яшчэ калісьці бальшавікі падчас Першай сусветнай вайны прапаноўвалі ідэю паразы свайго ўраду як найбольш лепшы варыянт перамогі рэвалюцыі. Вось. Ну, а тут Лукашенко сам сваімі рукамі робіць гэтую паразу, ці вядзе да гэтай паразы. Можна шмат прыкладаў прывесці з гісторыі канца 20 века, як рэжым чорных палкоўнікаў у Грэцыі рухнуў пасля паразы ў канфлікце з Турэччынай з-за Кіпра, як аргенцінская ваенная дыктатура пацярпела крах, калі пацярпела паразу у вайне за Фалклендскія астравы з Великабрытаніі, як рэжым Мілошевіча рухнуў, калі увязаўся ў востры канфлікт не толькі з Захадам, але і з мусульманскім светам, які падтрымаў Боснію. Вось. Таму я б сказаў, што гэта гульня даволі рызыкоўная. Рызыкоўная менавіта з гледзяча унутранай стабільнасці. І вось гэта адказ тым людзям, якія кажуць, санкцыі ні на што не ўплываюць, санкцыі толькі ўмацуюць рэжым і нічога з гэтага гэта не дасць. Пётр, у меня до вас питание про реакцию громадства вось на эту, так бы мовить, миграционную бомбу. Бо вот это и опытания показывают, до речі, раньше, что белорусы, як и, до речі, многие народы, менавіта Всходней Европы, ну, яны так вот мигрантам ставятся не вельмі, скажем, прыяльна, прыхільна. И в этом сенсе, ну вот, калі б такі прыход мігрантаў адбыўся ў Беларусі, то я думаю, што яны бы у самой Беларусі віталі б тыя меры, якія прымаюць там і Літва, і Польша, абарончыя меры. І ці вот не лічыць беларуская грамадская думка, нават пра лукашэнкаўская, што ну вот это занадта, вот это это не той метод, которым трэба дзейнічаць. Ну, насамрэч на гэта пытанне цяжка даволі адказаць, бо мы ж можам меркаваць толькі па тых колах там абшэння, з кім мы камунікуем наўпрост. Тое, што я бачу, я не ведаю, як ставяцца да гэтага чыноўнікі, але ну я разумею, што шмат хто з чыноўнікаў можа мець такія засцярогі, што гэта можа быць зашмат, што гэта можа быць перагнутая палка, таму што ўсё ж такі выканкамы, у тым ліку і раённыя, шмат у якіх абласцях, шмат па якіх праграмах раней мелі сувязі з еўрапейскімі структурамі, чыноўнікі там разумеюць, якія грошы губляюцца, вось, якія інструменты губляюцца проста і знішчаюцца праз такія дзеянні, вось, і могуць быць такія настроі, што так ну рабіць не трэба.
Вось. А што тычыцца пра простых людзей, то як мне падаецца тое, што я бачу, ну, збольшага смеюцца і круцяць пальцам ля скроні, ведаеце, таму што уже даўно такое стаўленне да вось гэтых рэзкіх нейкіх дзеянняў беларускіх уладаў, як тады з самалётам Ryanair, што як бы, ну, беларусы разумеюць, што гэта ну, гэта фігня нейкая адбываецца, што гэта так не робіцца палітыка, усе гэта разумеюць і адчуваюць, вось, але ўжо настолькі прызвычаіліся да такіх эксцэнтрычных рысаў беларускага рэжыма і ягонага кіраўніка, што проста такі цікавасцю вось назіраюць, ну і чым гэта зараз скончыцца. Ужо вельмі цікава, ну а нам-то тут, маўляў, што мы тут жывем, вось гароды расцім, як бы бульбу капаем, і нармальна, на нас гэта не адбіваецца. Ну, вось. А так цікава, там, што яны выкіне. Вось такую фразу даволі часта даводзіцца чуваць. А тое, што за это, можа быць, сваёй кішэні давядзецца плаціць, это как? А вось я неяк не назіраю з боку людзей вялікага, з боку тых людзей, якія не ў Фейсбуке, а якія у рэальным жыцці, таму што я ўсё ж такі, да, я вельмі шмат, толькі што лета скончыла, я вельмі шмат часу праводзіў у розных вёсках, у райцэнтрах, там, вось, это такая частка майго ладу жыцця. Я увесь час, які магу праводзіць не ў Гомелі, я праважу не ў Гомелі, а ў розных месцах. І я не бачу па гэтых простых людзях нейкага такого апасення, што эканамічныя санкцыі могуць ударыць непасрэдна па іх. У іх такое, што я атрымліваю там умоўна там у Рагачове на заводзе 400 рублёў. Так хто мяне гэтыя 400 рублёў забярэ? Ну іх жа не можа увогуле не стаць, бо гэта і так мінімум. Ну менш жа ўсё роўна немагчыма. І дакладна так жа ж ніхто ж не забярэ той агарод, як бы там, і тую рыбалку. Вось. І зноў-такі яны на гэтыя санкцыі глядзяць як на нешта далёкае ад сябе, тое, што закране кагосьці там з бізнесменаў, з алігархаў, зноў-такі з чыноўнікаў, хто, як вось простыя людзі, як гэтыя людзі кажуць, там, хто мае доступ да карыта. Вось, ім падаецца, што гэта не агульная пагроза, а пагроза тых, хто дзеліць пірог. Але ж забіраюць грошы з банкаў, з дэпазітаў людзі. Гэты працэс працягваецца, таму людзі адчуваюць. Да, яны адчуваюць гэтую пагрозу, да, і вось тут гэта тонкі момант, вы вельмі, дарэчы, гэта заўважылі, таму што яны якраз банкі ўспрымаюць як вось тых, хто дзеліць пірог, і хто, адпаведна, можа атрымаць гэты удар. Вось, і як бы, яны забіраюць свае грошы, да, і потым ад гэтага чувствуюць сябе яшчэ больш спакойна. Пётр, а у меня еще вот вяртаючыся до міграцыйнага крызісу, можа такое непаліткарэктнае пытанне. А вот белорусам, вот тем людей, с которыми вы коммуниковали, общались, им шкада этих мигрантов? Нет. Як-ніяк, люди, но люди же. Нет. Белорусам увогуле... Ни самих себе не надо. Да, и самих себе не заўсёды шкада. И суседа не заўсёды шкада. А гэтыя люди чужынцы. Беларусы апошнімі гадамі ўзнікла такая даволі моцная грамадзянская супольнасць, дзе ўзнікла ўсё ж такі такі гуманізм, такое асэнсаванне правоў чалавека, вось, а ўсё ж такі ў масе сваёй звычайнай гэта тутэйшы такі люд, які не вельмі да чужынцаў ставіцца, зусім не вельмі. І пры гэтым ўсё ж такі гэты тутэйшы люд даволі разумны, ён даволі не глупы. І вось мне даводзілася чуць, напрыклад, такое, калі ты едзеш і плоціш, яны ж уже чытаюць у інтэрнэце 10-15 тысяч даляраў за тое, каб цябе правезлі ў Еўропу, то які ты ўжо мігрант, ты за гэтыя 15 тысяч можаш там жыць. Я тут 15 тысяч не маю, але нікуды не еду. Вось, і яны на іх не глядзяць як на ахвяру, яны на іх глядзяць як на халяўшчыкаў, якія шукаюць вось гэтай халявы ў Нямецчыне, умоўна кажучы, да? І таму з пункту гледжання нармальнага такого архаічна-патрыархальнага беларуса у выніку атрымліваюць па заслугу. Ясно. Добра. Дзякуй вялікі, Пётра, дзякуй вялікі, Валер. А затым, як падзеі будуць развівацца далей,
наши глядачи могут сочить на YouTube-канале «Свобода премиум», Телеграме «Свободы». Ну и я закликаю подписываться на наш YouTube-канал «Свобода премиум».